Лабараторыя паэтычнай метафізікі ладзіцца ўжо другі раз. Гэтым вечарам у зале ледзь хапіла месца ўсім ахвотным. Мадэратар Ігор Бабкоў выступіў перад гасцямі з лекцыяй пра творчасць беларускага паэта Уладзіміра Жылкі. Сённяшняя сустрэча прысвечана паэзіі Уладзіміра Жылкі, аднаго з самых загадкавых і містычных паэтаў беларускай традыцыі. Цікавыя 20-е гады 20-го стагоддзя, калі сканчаецца беларускае адраджэнне, першы этап, калі Янка Купала, Якуб Колас, Богданович, і распачынаецца штосьці іншае. І Владимир Жылка адзін з самых таких заважных і цікавых, адна з самых заважных і цікавых постацей гэтага новага перыяда. І у яго ёсць корпус вершаў, якія мы умоўна можам назваць містычнымі. Яны такія дзіўныя. Цікава, што ўсе госці загадзя рыхтуюцца да мерапрыемства, каб потым разам шукаць сэнсы, паглыбляцца ў паэзію і знаходзіць адказы. На пачатку сустрэчы, канешне, лекцыйная частка, а пасля сумесны аналіз паэзіі Уладзіміра Жылкі. Гэта была і ініцыятыва выкладчыкаў і аспірантаў Акадэміі навук, ось якраз нашых філосафаў і знаных, і маладых. Мы вырашылі, што паглядзець на паэзію праз оптыку філасофіі будзе якраз такі хораша ў сценах музея Максіма Богдановича, які таксама спрабаваў спалучаць як эмоцыю, так і мысленне. У гэты вечар госці змаглі даведацца шмат новага і цікавага, а таксама паразважаць над сэнсамі і загадкамі ў творчасці Уладзіміра Жылкі.